Як мы памыліліся. Аб'ект, пазначаны як ідэальная істота, выглядаў як рэч у форме чалавека, які лунаў у небе. Ён прыкладна нагадываў вітрувіянскага чалавека да Вінчы з тым, што меў звычайныя чалавечыя рукі і ногі ў форме літары X. З той пятніцы ён павольна апускаўся, падаючы на зямлю, з роўнай хуткасцю, не набіраючы яе, як гэта прадказвалі многія. Чым бліжэй ён набліжаўся, тым больш людзей пачыналі разумець, што гэта не так бяскрыўдна, як паветраны шар у форме чалавека, паветраны цмок альбо беспілотнік. Гэта не было разыгранкай. Гэта было занадта вельмі ненатуральна. Хоць яго дакладныя памеры невядомыя, істота ў небе, здавалася, была каля 15 футаў у даўжыню. І ў яго сапраўды былі пальцы на нагах, на руках і твар.